Добрый дзень, шановныя сябры, добрый дзень, шановнае гаспадарства. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Сёння падзеі тыдня з 10 па 16 чэрвеня, наступныя 5 падзеяў. 10 чэрвеня з'явилась информация про гибель на фронте Миколы Каханівского. Другое, 15-16 чэрвеня, саммит мира в Швейцарии. Третье, 11 чэрвеня, забойство в Италии белорусские Галины Свириденки. Четвертое, 14 чэрвеня, опубличена информация про арешт 30 топ-чиновников за коррупцию. И пятое, так само 14 чэрвеня, день народзінаў выбітного белорусского гісторыка Митрофана Долнар-Запольского. Ну, пачну с такой страшной темы, потому что до этого часу не хочу поверить в то, что уже нема Миколы Каханівского. Гэта выбітнейший дзеяч национально-вызвольного руху Украины. Я про его уже казал на своем YouTube-канале. Подкреслю, что особо вельмі магутная, сапраўдны лідер. Ён был кіраўніком добровольчего руха АУН. Ён стварыў добровольческий батальон АУН, які оказался непатрэбным сённяшняй улады Украины, и таму он загинул на фронте як шараговый ЗСУ. Это страшная трагедия для Украины, але ж это трагедия и моя асабістая, и трагедия Беларуси. Потому что Микола Каханівскі, в адрозненне ад іншых дзеячоў, і он цудоўна разумеў, что отбывается в Беларуси, и он был сапраўдным националистом, тому он выступал за все людское, тому он падтрымліваў Беларусь. Ён стварыў практычна камітэт вызвалення палітвязня, такую организацию, якая ёсць афіцыйна партнёрам руха солидарности разом, потому что в снежне 2011 года наместник старшыні руха солидарности разом Олесь Макаев и координатор комитета вызвалення палітвязня Микола Каханівскі подписали отповедное пагаднение о супрацоўніцтве. Тому мы провели разом десятки акций в Киеве, в іншых городах Украины, присвеченных менавіта палітвязням, як Украины, так и Беларуси. Сам Микола Каханівскі першасную вядомасць ён якраз атрымаў як палітвязень, бо был посаджаны в СИЗО за спробу убрать помнік Ленина з Бессарабкі, той помнік Ленина, які рухнуў выніку революции годности. Героем Майдана гэтай революции однозначно был Микола Каханівскі. Про его можно казаць гадзінамі. На вялікі жаль, тело не удалося достать, тому, кто его добра ведал и любіць, меркует, что, может быть, здзейсніцца нейкі цуд, и Микола все-таки живы. Сапраўды цуду ёсць месца, але ж верагоднасць гэтага цуда практычна нулевая. И я хочу, долго мог бы казать практически всю свою передачу про Миколу. Это, правда, был светлый человек. Шмат, что про его можно распаведать, распаведу только одну историю. Когда я вертался в Беларусь в 2015 году, апошняя встреча в Киеве была как раз с Миколом Каханівским насупраць его офиса. Мы сидели в кавярне, я распавядал, что отбывается в Беларуси, и он слухал. Думаю, до этого он не разумел, что такая катастрофичная ситуация у белорусского народа. И практично, он задавал пытанні перыядычна, але ж практично только один раз он сказал реплику, якая была важна для меня асабіста, когда я был в Беларуси. Я, акрамя всего іншого, сказал, что объективно союзников у белорусского народа поза межами Беларуси нема. И тут он меня перепынил, кажа: Вячеслав, вы помыляетесь. У вас есть союзники вельмі магутные. Я вельмі здзівіўся, хто. Вы да его звяртаецеся в сваім нацыянальным гімне. Микола мел на ўвазе магутны Божа, бо ён был хрысціянін. І як не дзіўна, вось гэтыя словы Миколы Каханівского вельмі моцна мне дапамагалі во всех тых ситуациях, якія я траплял в Беларуси. А так, ён апекавался шмат якімі беларусамі, якія былі в Киеве. На вялікі жаль, ад некаторых мел вельмі вялікія праблемы замест падзякі, але ж так уладкавана жыццё. Страшная падзея адбылася нават на фоне тотальной российско-украинской войны, потому что Украина в первую чергу это такие люди, як Микола Каханівскі.
бо ён жыў для Украіны, ён верыў в Бога, ён абсалютна свята верыў в перамогу Украіны. І няхай думкі Міколы матэрыялізуюцца, і няхай будзе так, як ён хацеў. Светлая памяць. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, сёлета юбілейны год. 100годдзя великого беларуса, классика беларускай літаратуры, выдатнейшего дзяча беларускага адраджэнскага руха, фронтовца і фронтавіка Васіля Быкова. Запрашаю на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы. Нядзеля, а 14 гадзіне, пляц Замковы. Место зменена, таму зверніце ўвагу, 23 чэрвеня, а 14 гадзіне, пляц Замковы, Варшава. Прыгадаем разам великого беларуса Васіля Быкова. Свой да свайго па свае. 15-16 чэрвеня адбыўся саміт міру в Швейцарии. Абсолютно розныя ацэнкі его в российской информационной просторе, в Украине и на Заходе. В России кажут, что это был полный провал. На Заходе некий стрыманы оптимизм. В Украине некая не до конца зразумела мне киевацэнтрычнасць. Вось. Я маю іншую думку. Я лічу, што гэтае мерапрыемства адбылося і вельмі нагадвае тое, што было в 30-х годах з так званай Лігай нацыі. Крыху завышаныя лічбы тых, хто удзельнічала, і ж рэальна сабралася крыху менш тых краінаў, якія ўваходзяць в ААН. Разглядалася только 3 пытання з 10 пытанняў по формуле Зеленского, які павінен быць мір для Украіны. І выніковы дакумент падпісала, я думаю, менш 80 краінаў. Мы канчатковыя лічбы будзем ведаць і тэкст крыху пазней, але ж гэта асаблівага значэння не мае, тому што нават дэклараваныя патрэбныя рэчы, я не ведаю, якім чынам будуць выконвацца. Ну, а аздобай гэтага самміта было тое, што адсутнічаў прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі Байден. Я все-таки звяртаю увагу на великую ролю Злучаных Штатаў Амерыкі в гэтым пытанні. І гэта таксама паказвае, што за тыя 2 гады, амаль што 2 гады, калі рыхтаваўся гэты самміт, вельмі шмат што змянілася. Але ж абсалютна не змянілася для Беларусі, якая не існавала практычна на гэтым самміце. Толькі прэзідэнт Дуды ўзгадаў нашу краіну, і то в ракурсе пачвары Лукашэнкі, што все роўна пакідае нейкі такі дзіўны статус для Беларусі як краіны-саўдзельніцы вайны. Унікальная такая з'ява, калі нават лукашэнкаўскае войска не воююць, але ж краіна все роўна саўдзельніца, все застылі в лютым 22 года, забывшися, что теперь уже червень 24 года. И на фронте весь час идут бои, якія, хутчэй за все, пасля гэтага саммита будут взмацняться. Важным для Беларусі было тое, што одно з пытанняў было прысвечана ядернай бяспецы. Там дэкларавалі, што трэба павернуць Запорожскую атомную электрастанцыю, якую захапілі расейцы пад кантроль Украіны. Зноў-такі не ведаю, як это будзе зроблена. Чым гэта цесна звязана з Беларусю, таму што пагроза ядернай вайны для нашай краіны вельмі вялікая. І меня просто насцярожваюць, як гуляюцца на Захадзе з пытаннем тактычнай ядернай зброі, якую ніяк не могуць знайсці на тэрыторыі Беларусі. Это вельмі кепскі прызнак. Натуральна, мы заўсёды выступалі за тэрытарыяльную цэласнасць Украіны, але ж мы бачым, што працягваецца паўзучая акупацыя Украіны. Там па некалькі квадратных кіламетраў расійскія войскі захопліваюць практычна кожны дзень тэрыторыю Украіны. І мы бачым, што ёсць небяспека перахода вайны, вызвольнай для братняга для нас украінскага народа, в імперыялістычную вайну. На гэта таксама намекал і ход вот гэтага самміта, калі практычна адбыўся раскол не па пытаннях Украіны, а па пытанню Захад і не Захад. Так, Захад за Украіну. Але ж ці
будут хоть некие реальные кроки для того, как спынить агрессора, бо по великому рахунку и диктатура Лукашенко, и диктатура Путина, и она была вскормлена менавіта Захадом, коли казать уже правду. И элементарно можно было спынить российскую агрессию еще в далеком 2014 году, а ж теперь это сделать будет вельми и вельми тяжко. Ну и самое последнее, что я хотел бы про саммит это сказать, ну, право у нас растоптано в свете, это зразумела, але ж мне вельми не сподобалась такая нават теоретичная амнистия пачвары Путина. Там прогучала с вуснаў одного с президентских вуснаў фраза, что коли Путин приедет на наступный саммит, то он практически будет амнистированный, и он может будет выступать. И вот той ордер на арешт, который выдаден международным судом, он будет аннуляваны. Это абсолютно дико, особливо коли улічыць на тое, что сам Путин, он перед саммитом запатрабаваў, каб войски ЗСУ вышли с украинской территории, якую он не может завоевать уже несколько годов. И своим вот этим официальной заявой он просто засведчил, что, як и ранее, ставить на войну, и война ему вельми потребна. Тому ничего доброго сказать про этот саммит мира я не могу, але ж это не провал, а просто сведчення всех тых складаных процессов, которые отбываются в свете. Свой да свайго па свае. Шановные сябры, запрашаю на белорусские аўторкі вітрыну Дома Всходнего о 18 гадзіне 25 чэрвеня адбудзецца абмеркаванне беларускіх этнаграфічных фільмаў 1930-1989 годах. Прыходзьце. Беларускія аўторкі вітрыны о 18 гадзіне, пляц Конституции 6. Свой да свайго па свае. Третья новина, она будет достаточно трагичная и достаточно лаконичная, потому что в Италии была забита 40-годовая белоруска Галина Свириденко. Это отбылось 11 червня. Забил ее былый муж итальянец, який сам привез тело в постарунок. У них засталось двое малых детей, якія сегодня находятся у родных мужа, які находятся натурально в турме. Прилетят родные бацькі прилетяць з Беларусі, але ж я, наколькі ведаю заканадаўства Італіі, ніхто дзяцей ім не аддаст, не аддалі бы нават, калі была вольная Беларусь. Это сведчанне, акрамя всего іншага, того, что громадяне Беларуси на сегодня находятся в таким правовом вакууме. Кто будет отстаивать их интересы? Банда Лукашенки? Ну, настолько им это трэба в той глобальной борьбе с Заходом, которую они ведут, в первую очередь пропагандовой. А белорусов, которые вышли замуж за замежников, сотни тысяч зараз. Этот процесс, який почался еще в початку 90-х годов, и он достаточно великий характер имел и до жахливого 2020 года. Меня колись вельми уразила информация, что коли Израиль нанес удар и ввел войски в Паўднёвый Ливан, то оттуль уехало ни много ни мало 2000 громадянок Беларуси со своими детьми, ну, маючи натурально мужей ливанцами. Еще раз подкреслю, громадная колькость белорусок вышла замуж за громадян іншых краінаў, натурально в шлюбах нараджаются дети. И вось правый статус гэтых детей, на вялікі жаль, ён нікога не цікавіць. И это так само страшно, бо заўсёды будучыня в першую чаргу звязвалася с детьми. И может быть не выпадкова, что как раз в этот день информационную простору потрясла новина про белоруса з метра Смактуновича, який был депортованы з Польши, якого засталося в Польше не только жонка, а 3 детей. И знову-таки про детей абсолютно никто не думал. И чомусь польские улады не знайшли ничего лепшего, як взмацнить антипольскую пропаганду лукашенковского режима, бо натурально після того, як белоруса
отправили под владу лукашенковской банды, и он цалком был залежный от этой банды и натурально давал антипольские интервью уже по телевизии. Знову-таки про детей ніхто не думае. Беларусам трэба все-таки зразумець, что никто не будет отстаивать правы беларусаў, тым ліку и правы беларускіх детей, акрамя самих беларусаў. Сегодня такая ситуация, что просто некому. Мы все осуждаем то, что Сербия хочет выдать з-пад гнёта так Беларусь на расправу, но там хоть некая не зусім правильная ж барацьба за его ідзе. А кто будет отстаивать интересы этих белорусских деток, якія знаходзяцца в замежжы, я нават тэарэтычна не ведаю. І нават міжнародныя установы, хто гэта і што. Вот такая, на вялікі жаль, страшная інфармацыя. Спачуванне родным Галіны Свириденкі. Натуральна, я асабіста не ведаў, але ж гэта адна яшчэ трагедыя, якая адбываецца в свеце, якая адбываецца з беларусамі, гвалтоўная смерць в 40 гадоў і дзеці, якія засталіся сіратамі. Наколькі я ведаю, 2 і 3 гадоў, дзеткі зусім маленькая. Шчырае спачуванне родным Галіне Свириденкі. 14 чэрвеня з'явілася для меня нават крыху камічная інфармацыя. Ну, молодое поколение-то не памятает, а люди моего возраста ведают, что Лукашенко выскочил як чорт з табакерки, якраз як барацьбіт з коррупцией. И вот гэтая пачвара 14 чэрвеня абвяшчает аб тым, что зноў арыштавана ігоных 30 топ-чыноўнікаў, тых людзей, якія мацавалі як маглі рэжым лукашэнкаўскай банды, але ж это абсолютно не дапамагло. Абсолютно натуральные процессы. Я хотел бы просто нагадать всем, кто выходит в эту банду и служит ей, что в Беларусь повернулись сталинские часы. И не здивляйтесь, это только первые массовые арешты. Пригадайте лёс всех сябраў политбюро коммунистичной партии, якая по-разному называлась, кто там живы-то застался. Я уже не кажу про больш дробных чиновников. Такі же лёс будзе всіх, хто сёння так шчыра шыруе для того, каб лукашэнкаўска-пуцінская банда далей праводзіла палітыку тэрора і рэпрэсій супраць беларускага народа. Так, гэтая палітыка праводзіцца штодзённа людзей арыштоўваюць, штодзённа з'яўляюцца новыя палітвязні. Гэты працэс інфармацыйна дастаткова моцна кантралюецца і на дыяспаре, бо тут вельмі шмат розных абсолютно дзіўных канфліктаў, якія невытлумачальныя. Вось. Адначасна мы до гэтага момента не можем дамагчыся, каб, напрыклад, такія тэрарыстычныя структуры, як КГБ і ГУБАЗік, спрымалі менавіта як тэрарыстычныя структуры, а не нейкіх праваахоўчыя органы. Ад беларускіх же праваабаронцаў. Я зноў-такі пра крытэрыі вызнання палітвязняў. Таму Лукашенко для того, как выжить, будет сажать своих, гэтых же, як Сталин рабіў в 20-е, 30-е, 40-е гады. Таму гэты спіс яшчэ не поўны, шмат яшчэ чыноўнікаў, топ-чыноўнікаў сядзе, бо банда будет, як раней, грызціся в своих банках. На то яна і банда. Эту банду беларускі народ не имел магчымасць абіраць здалёка уже 96-го года. Вот яны і распусціліся. А то, что они еще сами себя знішаюць, это непазбежный этап при проведении любого террора и любых репрессий. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу дапамагчы майму YouTube-каналу. Прашу і фінансавай падтрымкі, прашу, каб распаўсюджвалі інфармацыю, што такі канал ёсць. Калі ласка, задавайце пытанні, з вялікім задавальненнем буду адказваць, каментуйце. Давайте быть разом. Свой да свайго па свае. Вот пятая падзея якраз по просьбе тых людзей, якія глядзяць мой YouTube-канал. 14 чэрвеня 1867 года в Рэчыцы нарадзіўся выбітнейшы беларускі гісторык, дзяржаўны дзеяч Мітрафан Донар-Запольскі. Гэты человек отыграл выключно важную роль в истории белорусского народа, но подкреслю то, что ягоны лёс
был вельмі цікавы, раю паглядзець, тому што ён быў в розных краінах, а практычна як навуковец ён склаўся якраз ва ўкраіне, в Киеве, в Харькове пасля, вельмі мала ён працаваў в Беларусі. Лёс так был его уже под репрессиями, что жыццё закончил он в Москве, але ж для Беларусі он зрабіў надзвычай шмат, потому что менавіта этнічныя межы Беларусі, то есть межы Беларускай Народнай Рэспублікі, это в першую чаргу Мітрафан Довнар-Запольскі. В Киеве ён ачоліваў миссию Беларускай Народнай Рэспублікі, отстаивал интересы Беларуси, потому что я думаю, что вы ведаете, что и сегодня некоторые кажут про Заходнее Полесье, як не про белорусский регион. Это абсолютная неправда, потому что одиная межа, якая устанавливалась голосованием, это была как раз вот сегодняшняя наша паўднёвая межа. Потому что в часы Люблинской унии, пробачьте, как раз гэтая межа вырашалася голосованием насельнікаў. Есть такі гістарычны факт, что шляхта Мазыра не погодилась быть в короне и постановила, что яны будут в Великім княстве літовскім, русскім, прусскім, жамойскім и так далей. Таму натуральна, што менавіта беларускі гісторык і абгрунтоўваў гэтую мяжу паўднёвую беларускую. Украіна, натуральна, это не прызнавала лишь. Дзякуючы в тым ліку і Мітрафану Довнару-Запольскаму гэтае пытанне адклалі. І ёсць гістарычны факт, што практычна все ресурсы, которые атрымалі улады Беларускай Народнай Рэспублікі, гэта якраз заем з Киева Украінскай Народнай Рэспублікі. Беларусы павінны пра гэта памятаць. И обовязково памятать про гэтага светлого человека, белорусского гісторыка, погляды якого будут актуальны вельмі доўгі час. Меня заўсёды дзівяць вот, сённяшнія там реконструкторы нашей гісторыі, нягледзячы то, что прошло уже 100 гадоў с часу, калі писал свои гістарычныя працы Довнар-Запольскі, стратэгічна ён мае значна больш рацыі, чем все гэтые совершенно секретно и іншыя рэчы, которые спрабуюць скрывіць беларускую гісторыю. Таму памятайце гэтае імя. 14 чэрвеня якраз в Рэчыцы і нарадзіўся Довнар-Запольскі, які адстойваў беларускія нацыянальныя інтарэсы, бо і межы беларускай дзяржавы і Беларускай Народнай Рэспублікі это і ёсць вышэйшы ўзровень беларускіх нацыянальных інтарэсаў, бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. І гэта нягледзячы на тое, што той страшны тэрор і рэпрэсіі, які в Беларусі, ён сапраўды проста жахлівы. І вельмі кепска, што дыаспору беларускую все далей і далей адсекаюць ад того, што адбываецца в Беларусі. Яна робіцца неадэкватнай і практычна не дае інфармацыю пра тое, што робяць з беларускім народам. Але ж беларусы выжылі, і беларусы і выжывуць і перамогуць. Жыве Беларусь!